Дарэчы, прэзідэнт Беларусі Александр Лукашэнка даручыў ураду краіны забяспечыць рэалізацыю патэнцыяла мадэрнізаваных прадпрыемстваў базавых накірункаў прамысловасці. Аб гэтым кіраўнік дзяржавы заявіў сёння падчас зварота да беларускага народа і нацыянальнага сходу. Так, напрыклад, для Белшыны год быў паспяховым. Нягледзячы на міравы крызіс, тут паспяхова рэалізавалі два інвестпраекты агульным коштам у 70 мільёнаў еўра. Масштабная мадэрнізацыя закранула завод масавых, альбо, як яшчэ іх называюць, народных шын ад 14 да 18 дюймаў. Агульныя затраты на праект склалі звыш за 35 мільёнаў еўра. Усталявалі новыя лініі і зараз на прадпрыемстве з упэўненасцю кажуць пра абарону айчыннага рынка і, калі спатрэбіцца, поўным імпартазамяшчэнні. У хуткім часе тут плануюць наладзіць вытворчасць шын для пазадарожнікаў. Практычна 45 мільёнаў еўра склалі капітальныя ўкладанні ў мадэрнізацыю завода буйнагабарытных шын. Вынік года прысутнасць беларускіх шын на міжнародным рынку павялічылі практычна ўдвая, падпісаны шэраг пагадненняў з Турцыяй. Плануецца, што 2016 прынясе Белшыне дадатковыя 3-4 мільёны еўра, а спіс партнёраў бабруйскага гіганта папоўніўся на 20 краін, сярод іх Саудовская Аравія, Македонія і Пакістан.